вечер, сябры. Вы только послухайте, якія я радкі про тигра вивучив. У злості тигр, вядома усім здавён, хвост, нібы сцяг, ускідвае ў прасторы. Вось гэта я разумею, вось гэта сапраўдная сила. А тут, крылы, дзюба. І што з іх не тое, ўсё не тое. Прывітанне ўсім! Прывітанне, прывітанне! Ой, Буслік, што я табе раскажу? Я сёння ў сапраўднай школе была. Сказаць, што я там рабіла? І што ты там рабіла? Я выступала! Уяўляеш? І выступала, Буслік, я так цудоўна, што нават і словамі не апішаш. Хочаш, я свой выступ паўтару? Буслік, ну чаго ты маўчыш, не хочаш? Што? Ты мяне зусім не слухаеш. Ой, выбачай мяне, Яна, калі ласка, але я сапраўды цябе не чуў. А чаму ты такі сумны? У цябе нешта здарылася? Ну, падзяліся. Я нікому не раскажу. Яна, вось табе падабаецца тое, што ты ліска. Ну, вядома, ліскі цудоўныя, і прыгожы, і разумны, і ласкавы, і добры. Ой, Буслік, а чаму ты мне такое дзіўнае пытанне задаеш? Таму што мне, Яна, быць буслікам не падабаецца. Што? А кім тады ты хочаш быць? Тигром! Тигром? Ага. Надокучило быть малым, кволым бусликом. Хочу быть великим, моцным и дужим, як тигр. Ой, Буслічок, наўрад ці я табе змагу дапамагчы. Ты я ведаю. Буслік? Придумала! Давай хутчэй расказвай. Я чула, калі вельмі нечага хочаш, тое абавязкова спраўдзіцца. Таму ты проста моцна пажадай стаць тиграм. Добра, зараз жа паспрабую. Ой! Што? Буслічак, пачакай, ну не жадай пакуль гэтага. Чаму? А як мы цябе будзем зваць, калі ты тиграм станеш? І я так буду по нашему Бусліку сумаваць. Яна, ты не плачь. Будешь называть меня тигра-бусликом. Так я и тигром буду. И у тебя успомины про буслика застанутся. Ну, добра. Яна, хавайся. Ой, на что? Я починаю вельми хотеть стать тигром. Зараз як зарикаю моє. Я тигр. Я вельми хочу стать самым дужим на свете тигром. Ну что? Почекай, на лік 3 убачим. Раз, два, 3. Ой, не атрымалася. Не атрымалася? Але чаму? Я так моцна жадаў. Дзе ж наша фея? Без яе дапамогі нічога не атрымаецца. Ды тут я. Добрый вечер, мои маленькие. Добрый вечер. Добрый вечер, феечка. И что ж, без моей допомоги у вас не атрымліваецца? Не у нас, феечка, а у Буслика. Ён, феечка, тигром захотел стать. Что? Ну, надокучило мне бусликом быть. Хочу быть моцным, дужим, великим тигром. Тигром? Ну, ці хотя б маленьким тигранем, а пасля я вырасту и стану великим тигром. Феечка, калі ласка, дапамажыце мне моё жаданне ажыццявіць. А ты упэўнена, што менавіта гэтага хочаш? Буслічак, можа, не трэба? Трэба, я вырашыў. Ну, я дапамагу табе пры дапамозе маёй чароўнай палачкі, але пры адной умове. А якой? І зноў буслікам ты ўжо ніколі не будзеш. Як? Больш ніколі Буслік не зможа стаць такім мілым, добрым, таварыскім, вясёлым, спагадлівым, прыгожым буслікам. Прыгожым буслікам. Ніколі. Ну што, буслічак, на лік 3 ты станеш зусім іншым.
Раз, Ай, Буслічик, може не треба. Чекай. два Ой. і... Я передумав. Передумав? Ага, я все ж таки застануся ранейшим бусликом. Я тут подумав, а раптом мені тигром надокучить буде. Так. І я захочу стати ранейшим бусликом. Але ніколи вже не змогу їм стати. Що я тоді робити буду? Маленький, гэта найлепшае рашэнне. Табе не трэба нікім становіцца. Мы любім менавіта бусліка, так? Так. А калі ты хочаш стаць дужым, больш займайся фізкультурай, гуляй на свежым паветры і харчуйся толькі карыснымі стравамі. А калі хочаш стаць разумным, шмат чытай, Так. думай, разважай. Я паспрабую. Буслічик, я з тобой. Ну, а зараз... Мультфільм. Ну што, мае даражэнькія, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Як ты лічыш, тыгра-буслік? Не, я просто буслик. А спать сапраўды час надышоў. Мы жадаем усім добрай ночы. І чароўных сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.